Здравствуйте. Уважаемые чальцы Могилевского районного комитета громады вучняў, 6-й з'езд МРК громады вучняў 9 класса объявляется открытым. Прошу включить гимн. Уважаемые чальцы Могилевского райкома, дорогие делегаты, 6-й з'езд Могилевского районного комитета громады вучняў 9 класса собрался, каб адзначыць гадавіну стварэння Могилевского райкома нашего объединения. Менавіта 2 листопада 2016 году, праз некалькі дзён пасля прыняцця 4-м з'ездам яшчэ фронта нацыянальнай згоды 8 класса пастановы аб стварэнні Могилевского районного комитета фронта адбылося першае пасяджэнне нашага камітэту. Дазвольце зараз павіншаваць вас з святам стварэння Могилевского районного комитета громады вучняў. Зараз дазвольце мне прапанаваць
Слово для доклада старшині Могилевського районного комітету громади Данилу Вячеславовичу Максакову. Коли ласка. Дорогие делегаты, в этом году в Могилевском районном комитете было проведено очень много мероприятий, начиная от съездов и заканчивая митингами. Сегодня в нашем съезде вы, уважаемые делегаты, будете рассматривать следующую повестку дня. Первое. Упразднение поста секретаря по внешним связям. Второе. Избрание новым секретарем по пропаганде. И третье. Избрание ответственным за сбор взносов в Могилевском районном комитете Е.А. Гаврюшка. Вялікі дзякуй. Зараз дазвольце мне перайсці да доклада. Пажаныя чальцы Могилевского райкама. 2 листопада 2017 года памятный день для нашего объединения. 1 год с момента створения Могилевского райкома громады вучняў. Менавіта год тому на первом пасяджэнні нашего райкама чальцы райкама Данил Вячеславович Максаков, Микита Сергеевич Журов, Елизавета Александровна Гаврушка приняли решение об обрании старшини Могилевского районного комитета и об выборах кандидата у старосты 8 А класса. Что же изменилось за этот год? С момента створения райкама колькость ягоных чальцов выросла с 3 до 7, амаль удвоя. Были створенные посады секретаров по пропаганде, по внешних сувязях и по организации сходов райкама. Орган самакіравання райкама, Могилевская мясцовая рада. На сегодняшний день Могилевский райкам мае своих представников у президиуме, Центральном комитете и агульнапартийной раде. Могилевский районный комитет относно часто ладить митинги, пленумы, съезды и демонстрации. За гэты перыяд Могилевский райкам дасягнуў вельмі высокага развіцця ў агульнапартыйным жыцці. Але нам з вами неабходна не толькі не ісці назад, але і захоўваць развіццё і Могилевскага райкама, і ўсёй грамады вучняў. Наш з'езд, 6-й з'езд Могилевского районного комитета громады, повинен показать увесь моц районного комитета. Адразу пасля яго сканчэння усе дэлегаты сённяшняга сходу запрашаюцца на ўрачысты мітынг, прысвечаны гадавіне стварэння нашага райкама. За перыяд, які пачаўся стварэння нашага районнага камітэта, з яго першага пасяджэння фундаментальна змянілася і наша аб'яднанне грамада вучняў 9 класа. За гэты перыяд грамада змяніла 3 назвы. У складзе нашага аб'яднання былі створаны такія кіраўнічыя органы, як прэзідыум, агульнапартыйная рада, у яе складзе мясцовай рады і цэнтральны камітэт. Таксама ў грамадзе былі абраны сакратары
по прапагандзе і па фінансава-рэвізіённых справах. Увогуле, неабходна зазначыць, што адзін год для грамады вучняў з'яўляецца самым добрым годам для нашай суполкі. Увогуле гэты год. Дазвольце мне ад імя вышэйшага кіраўніцтва ўсёй нашай арганізацыі павіншаваць усіх вас з днём стварэння Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў. Уважаемые чальцы Магілёўскага раённага камітэта, зараз пераходзім да абмеркавання повестки дня. На повестке дня першым пунктам з'яўляецца скасаванне пасады сакратара па знешніх сувязях грамады. Магілёўскага раённага камітэта грамады. Прашу, калі няма заўваг або пытанняў, прашу галасаваць. Хто за дадзены праект, прашу падняць рукі. Одноголосно. Другое. Абранне Ангелины Александровны Лысковской новым сакратаром по пропаганде Магілёўскага раённага камітэта грамады вучняў. Прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руки. Одноголосно. Слава нашей громаде. Слава нашей громаде. Третье. Абранне адказным за збор унёскаў у Магілёўскім раённым камітэце Лізаветы Александровны Гаўрушкі. Дазвольце мне сказаць пару слоў аб гэтым прызначэнні. У снежні гэтага году адбудзецца збор унёскаў у нашым аб'яднанні. Поэтому вышэйшае кіраўніцтва нашага аб'яднання прыняло рашэнне вынесці трэці пункт на розгляд сённяшняга з'езду. Поэтому прошу голосовать. Кто за, прошу поднять руку. Одноголосно. Дозвольте мне, уважаемые чальцы Магілёўскага раённага камітэта, выступіць з апошняй прамовы за сённяшні з'езд. Уважаемые чальцы Магілёўскага раённага камітэта, паважаныя сябры, паважаныя таварышы дэлегаты. Сёння на 6-м з'ездзе нашага Магілёўскага раённага камітэта мы казалі аб неабходнасці, аб годзе са дня стварэння нашага мясцовага камітэта. Увогуле, нам, чальцам нашага Магілёўскага раённага камітэта і ўсёй грамадзе вучняў, неабходна зацвердзіць асноўныя становішчы па святкаванні свята стварэння Магілёўскага раённага камітэта нашага
аб'яднання. Увогуле, сёння мы таксама павінны не спыняцца і годна адсвяткаваць гэтае свята і паказаць увесь моц Магілёўскага районнага камітэта і ўвесь моц грамады вучняў 9 А класа. Дзякуй за ўвагу. Уважаемые чальцы Магілёўскага районнага камітэта, 6-й з'езд Магілёўскага райкама грамады вучняў 9 класа объявляется закрытым. Слава нашей громаде, слава нашей громаде. Слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава нашей громаде, слава